Прадпрыемства «Мазыртэхсервіс» – шматпрофільны цэнтр, які дае другое жыццё агрэгатам і бярэцца за самыя нестандартныя заказы. Тут да вясны таксама рыхтуюцца загадзя, яшчэ з восені. Кіраўнік рэгіёна азнаёміўся з ходам рамонтных работ і наяўнасцю запасных частак. Ад заказчыкаў паступіла больш за 40 сеялак, частка з якіх ужо гатова да работы на палях. А да красавіка пачатку сяўбы кукурузы будуць гатовы ўсе 100%. Также за этот период ремонтировали культиваторы, прицепы для перевозки органики, разбрасыватели для минеральных удобрений и другую технику. Также мы изготавливаем много техники, большую номенклатуру. Так мы в этом году намерены изготовить 100 сеялок точного высева. Из них 35 сеялок будут для Гомельской области, остальные для Минской и Могилевской области. Наступны пункт маршрута – аддзяленне белае эксперыментальнай базы «Крынічная». У цэнтры ўвагі развіццё племянной жывёлагадоўлі. Гэта стратэгічны напрамак, які вызначае прадуктыўнасць і канкурэнтаздольнасць малочнай і мясной галін. Каровы пароды сімменталаў добра пераносяць і холад, і спякоту. Даюць да 9 тонн малака, у сярэднім па гаспадарцы да 5-6 лактацый. Да таго ж якаснае мармуровае мяса. Сегодня прекрасный удой на этой породе. Есть возможность продавать на экспорт, есть возможность развивать дальше это направление. И увеличение дойного стада в целом для возможности продажи племенных животных. И телочек не теле, но и быков-производителей. Поэтому посещение вот этого комплекса сейчас вырабатываем решение размещения, усиления откормочного поголовья и дальнейшее развитие племенного стада. У найбліжэйшы час племянную ферму чакаюць перамены. Плануецца пашырэнне плошчаў і геаграфіі паставак прадукцыі.